Сегодняшняя пресс-конференция лидеров Объединенной гражданской партии посвящена теме особенности и тренды так называемой местной избирательной кампании. В ней принимают участие лидер Объединенной гражданской партии Анатолий Лебедько и два заместителя председателя Объединенной гражданской партии Лев Марголин и Василий Поляков. Для начала слово имеет лидер Объединенной гражданской партии, который расскажет о особенностях этой кампании. Доброго дня. Итак, выборчая кампанія стартавала. Першы тренд, першая асаблівасць і нечаканасць для нас – гэта надзвычай жорсткае стаўленне уладных структур да таго, што робіць Аб'яднаная грамадзянская партыя. Мы не прагназавалі, што будзе такі моцны ціск на нашых спікераў, асабліва тых, хто, па-першае, звязаны з месцам працы, а па-другое, ёсць некалькі спецыфічных рэгіёнаў, пра якія я скажу ніжэй, у прыватнасці Бабруйск. За гэта мы прыкладна страцілі недзе 25 спікераў, якія з-за ціску і з боку структур КДБ, і з боку уладных структур па месцу працы мушаны былі адказацца ад удзелу ў выбарчай кампаніі. Асобна скажу пра Бабруйск. Вы ведаеце, што гэта месца выбрана для пілотнага праекта. Мы на пачатку самым планавалі, што у нас там будзе недзе каля 10 спікераў. На сённяшні дзень мы маем 0. Ідзе моцны прэс з боку КДБ. Ёсць праблема з офісам ужо ўзнікла. Нам прадлілі аренду толькі на 2 месяцы. Но просты ўсё гэта звязана з тым праектам праймеріс, пра які мы гаворым. Гэта не азначае, што мы там нешта зварочваем, але мы ўжо на гэтым этапе канстатуем, што будзе вельмі складана і непроста, і ўлада разглядае гэты праект як рэальную пагрозу для яе. Вот з гэтага будзем зыходзіць. Другая асаблівасць. Мы і не чакалі, што будзе вялікае жаданне сяброў партыі прымаць удзел у гэтай выбарчай кампаніі. Мы патрацілі шмат намаганняў, але недзе прыкладна зноў жа каля 25 спікераў тых, на каго мы разлічвалі, мы не дабралі, не знайшлі аргументаў, чаму гэта трэба рабіць. Гэта, як скажуць, наша ўнутраная праблема, але мы канстатуем, што вот недзе такую колькасць спікераў мы не дабралі. З гэтага вынікае трэці тренд. Калі мы зразумелі ўсе праблемы, з якімі мы сутыкаемся падчас кампаніі, мы зрабілі стаўку на вялікія акругі. Это азначае, што большасць нашых вылучэнцаў гэта абласныя выбарчыя акругі і горад Менск. Абласных у нас папярэднія дадзеныя такія 66, і у горадзе Менску 8. Гэта азначае, што мы выходзім на такі масіў выбаршчыкаў, недзе 1 400 000 выбаршчыкаў. Гэта тое, з чым мы можам працаваць нават у гэтых жорсткіх фарматах выбарчых акруг. Гэта абсалютна дастаткова, каб 1 400 000 з імі прапрацаваць. Калі мы данясём наша пасланне, месседж, пра якое скажа асобна яшчэ Леў Фёдорович, мы будзем лічыць, што мы выканалі нашу задачу. У нас практычна няма пасялковых выбарчых акруг, здаецца, толькі Астравеччына. Ну, тут больш падрабязна скажа Васіль, які больш ведае геаграфію нашых выбарчых акруг. Але гэта вот трэцяя спецыфіка, што мы зрабілі стаўку менавіта на як мага большую колькасць выбаршчыкаў, да якога мы пойдзем з нашым пасланнем. Ну, некія канкрэтныя прыклады, дзе ў нас як уплывалі, на каго я могу сказаць падрабязней. Пакуль што на гэтым відаць бадай усё. Адзінае, што яшчэ з'явілася у нас, гэта тое, што мы інтэгруем у нашу парадак дня кампанію Fair Play, сумленная гульня. Яна ўжо фактычна распачалася. Я не ведаю, як іншыя структуры аднясуцца, але мы абавязкова яе уносім у нашу выбарчую кампанію. Гэта азначае, што частка пікетаў будзе прысвечана менавіта гэтай тэме. Гэта азначае, што ў нашых інфармацыйных матэрыялах будзе абавязкова фігураваць гэтая тэма. Василий Поляков, заместитель председателя Объединенной гражданской партии, более подробно расскажет о цифрах кампании. На сённяшні дзень мы маем наступную інфармацыю.
66 акругаў гэта абласныя акругі, дзе будзе весціся праца. Абласная акруга гэта прыкладна ад 16 до 20 тысяч выбаршчыкаў, і менавіта тут будзе засяроджвацца галоўная ўвага працы нашых спікераў. Акрамя гэтага, яшчэ 8 акругаў у горадзе Менску, якія маюць прыкладна такую ж колькасць такую ж колькасць выбаршчыкаў. Такім чынам атрымліваецца 74 акругі. Ну, у сярэднім абласныя саветы складаюцца з 60 чалавек, 60 дэпутатаў. Такім чынам атрымліваецца, што мы закрываем больш, чым одну вобласць цалкам па Беларусі. Ну і яшчэ былі вылучэнні ў раённыя, у гарадскія саветы, у першую чаргу абласныя саветы, городские советы в областных центрах. Там прыкладна от 8 до 10 тысяч выбаршчыкаў, поэтому таксама даволі вялікая колькасць людзей будзе удзельнічаць у гэтым працэсе, і тое, што будуць несці нашы спікеры, а гэта сумленныя выбары, праблема Беларусі, адсутнасць сумленных выбараў, і неабходна мяняць гэтую сітуацыю. Акрамя гэтага, яшчэ тыя пасланні, якія былі агучаныя, вось гэта тая праца, якая будзе стаяць перад спікерамі і аб'яднанай грамадзянскай партыі. Усяго 134 спікеры на сённяшні дзень готовы працаваць. Ну там по Дарейсцю мы яшчэ не выселілі недзе. Ну так, і для параўнання магу узгадаць лічбу 2010 года. Тады было вылучана 97 кандыдатаў і зарэгістравана 77. Я уточню, 134 округи, на яких вылучены спикеры от АГП. 134 округи, на яких вылучено гэта без тых, хто ішоў праз збор подпісаў. Мы прагназуем, што недзе каля 10 максимум можа быць яшчэ, хто ішоў праз збор подпісаў, а не праз партыйнае вылучэнне. Так, і зараз пра пасланне нашай кампаніі. Лев Иванович. Ну, я хочу нагадаць яшчэ раз, што пытанне про выборы мясцовыя, парламенцкія, прэзідэнцкія, оно для нас закрыта раз і назаўсёды, пакуль што выбораў у Беларусі няма. Але мы ведаем, што нашы актывісты сустракаюцца з вельмі вялікім ціскам пры любой спробе рабіць нейкую працу. Ці гэта пікеты, ці гэта замаўленне мітынгаў, ці распаўсюджанне друкаваных матэрыялаў. Вельмі жорсткі ціск. І таму мы не можам дазволіць сабе не выкарыстоўваць такія кампаніі, якія даюць хоць на крышачку, але больш магчымасцей для працы. Хаця вы бачыце і чыталі, напэўна, што нават і падчас выбарчай кампаніі таксама ціск не зменшаецца, прынамсі, што датычыцца аб'яднанай грамадзянскай партыі. А пасланне наша, яно застаецца ранейшым. Выбараў няма, але нельга вырашыць ні адной праблемы ў краіне, ці гэта праблемы матэрыяльнага побыту, ці сацыяльныя праблемы без справядлівых і сумленных выбараў. І вось гэта пасланне мы хочам данесці да як мага большай колькасці выбаршчыкаў, для таго, каб гэта стала такім агульным месцам, для таго, каб нават усе сябры выбарчых камісій разумелі гэта, і можа надыдзе такі момант, калі яны ўсё ж такі скажуць хопіць прадстаўнікам улады. Мы над гэтым працуем. Наша галоўная клопат аб той карупцыі, якая сёння пануе ў нашым грамадстве, аб тым, што няма ніякага кантролю над уладай, над тым, што робіцца ў гарадах, раёнах, у абласцях. Ну і як ужо казаў Анатолий Владимирович, это маючы адбыцца чэмпіянат свету па хакеі, як бы мы да яго не адносіліся, але ён будзе. І будзе, не гледзячы на тое, што за кратамі яшчэ застаюцца больш дзесятка палітвязняў. Таму мы павінны выкарыстаць гэта мерапрыемства, дзе можна аб'яднаць высілкі і нашых актывістаў, і замежных актывістаў, якія могуць сюды прыехаць, на тое, скіраваць іх на тое, каб зрабіць усё магчымае для вызвалення палітвязняў. Гэта вось тая кампанія Fair Play. Вось, напэўна.
Я Хочу добавлю еще- яшчэ адзін тренд, якраз ён вынікае з паслання. Пасланне гэта таксама тренд. Улада на сённяшні дзень дэманструе негатыўныя адносіны менавіта да паслання Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Факты. Мы правялі ў шэрагу рэгіёнаў пікеты з маім асабістым удзелам. Кожны такі пікет суправаджаўся абсалютна нервовай рэакцыяй. Вось зараз у Гародні 4 ці 5, нават 5 сябраў партыі знаходзяцца ў міліцыі па выніках пікета, які мы ладзілі ў Гародні. Працягваецца незразумелая сітуацыя ўзаемаадносіны праваахоўных органаў і нашай берасцейскай арганізацыі. Ніводзін іншы пікет іншай палітычнай арганізацыі не выклікаў такую нервовую ўладу, як тое, што праводзілі мы. І мы разумеем, гэта не столькі рэфлексія там на кіраўнікоў партыі там, ці на нашых спікераў, гэта ёсць рэакцыя на пасланне. Уладзе вельмі важна, каб людзі прыйшлі на выбарчыя участкі. Мы з такім трендам, з такім прызывам не ідзем. Больш таго, я нагадаю, што для тых, каго пагоняць на выбарчыя участкі, мы даём канкрэтную прапанову. Беріце бюлетень, калі вас заставілі прыйсці на выбарчы участак, і пішаце на ім: «Патрабую сумленных выбараў». Фатаграфуеце гэты бюлетень, выставляеце ў сацыяльныя сеткі, перадаеце сродкам інфармацыі. Так што вот гэта яшчэ адзін тренд, які заўважаны, ён праявіўся таксама і па выніках фармавання камісій. Мы вылучалі у параўнанні з іншымі структурамі дастаткова так вялікую колькасць апазіцыйнымі структурамі, але ўключылі у камісіі літаральна асобных людзей. Толькі ў участковай камісіі у нас 3 чалавекі ўключаныя, у акруговыя и территориальные комиссии, тех, кого вылучала партия, не включены ни один. То есть меньше, чем из любых других структур в процентном отношении, 2,5%. Так? Ну, такой дают. 2,5%, при том, что там у БНФ 6,9%. Ну, то есть, это, смотрите, эти я таблицы. не знаю 2,5%, там фактически 0,0%. У даденных официальных 0, так и стоит. Ну, так и получается, если брать от количества членов комиссии. А сярод палітычных партый, сябраў камісіі, ну, может, тады 2%. И Так. есть еще один интересный момент, такое наблюдение, как говорится, заметки на полях. Очень постарел состав избирательных комиссий. Практически везде и сплошь пенсионеры, причем пенсионеры от 55, наверное, до 80. Не знаю, с чем это связано, или с тем, что молодежь уехала вся на работу, или ей не оказывается такого доверия. Может быть, в расчете на то, что пенсионеры, они как бы самые привычные, самые послушные, но доходило иногда до смешных моментов, когда нашим активистам, нашим спикерам приходилось искать очки для того, чтобы член комиссии мог записать документы, принять. Разом з тим ми пропонуємо другий тренд. У нас по Мінську якраз абсолютно молода команда. Сярод 8 спикеров это 7 молодые люди. И ну, таким неформальным лидером списка у Мінську у нас лічыцца Андрей Клімаў, вядомы беларускі палітвязень, чалавек, які больш за ўсіх у Беларусі адсядзеў у турме за палітычныя погляды. Вот ён якраз ачальвае эту менскую каманду. Па рэгіёнах, па Менскай вобласці у нас ідзе Леў Марголін, таксама Віктор Карніенка, такія моцныя лідары. Гомельшчына гэта Васіль Палякоў. Так што у кожным рэгіёне у нас ёсць і маладая составляючая, і дастаткова вопытныя людзі, за якімі можна ісці. І самае апошняе, у нас будзе моцная каманда давераных асобаў. І Станіслав Богданкевич, і Юрий Хашчавацкі, і Михаил Чигир, і Зинаида Бондаренко. Это тое, што будзе составляць каманду давераных асоб. Я думаю, што іх голас по пытанню палітычных вязняў, по эканамічнай ситуации, по коррупции будзе надзвычай важкім. Так, и сейчас, пожалуйста, я попрошу Василия Полякова еще осветить вопрос, что касается парламентского округа, на котором идут выборы в депутаты в парламент. Так, по Гомельской Новобелецкой округе будут проводиться так званые довыборы у так званый парламент. Поэтому еще на минулом тыдне мы подали на регистрацию документы на Владимира Непомнящих. И он вылучается от громадянской компании «Талака».
там таксама ад справядлівага света будзе ўдзельнічаць і Віктор Хоміш, але гэта адзіная каманда, якая ставіць галоўнай мэтай доведення до людей, что у Беларуси галоўная проблема гэта отсутность выборов, гэта отсутность змены уладов. Тая ситуация, якая склалася в Беларуси, гэта вынік незмяняльнасці улады. И вот гэта будзе галоўны месседж у гэтай акрузе. Акрамя того, что будут яшчэ тыя паслання, якія былі агучаны і якія будуць складаць галоўную частку программы. Поэтому тое, што зараз нейкія спрэчкі вядуцца наконт гэтай акругі гомельскай, новабелецкай, яны крыху штучныя, таму што праблемы ніякай няма. Ёсць спікер ці кандыдат ад адной кааліцыі, ад народнага рэферэндума, які імкнецца атрымаць электаральную перамогу. Але мы праходзілі такія сцэнары ў 2004 годзе. Зараз ніхто не лічыць ніякіх бюлетэняў. Праз 15 хвілін пасля закрыцця участка ўжо вывешваюцца копіі пратаколу, дзе адвольна запісаныя нейкія лічбы. Пагэтаму нават калі нехта і спадзяецца атрымаць перамогу, то гэта ніякім чынам праверыць немажліва. Можна толькі падлічыць рэальную яўку на той ці іншы участак, і нават па акрузе ў цэлым. Поэтому праца будзе весціся ў накірунку. У Беларусі павінны быць сумленныя і справядлівыя выбары. Ці хто-небудзь яшчэ жадае дадаць што-небудзь? Пытанні, можа, заваляліся? Тады пытанні. Пераходзім да пытанняў. Что будет с Бобруйском, Серж, какая ситуация, что далее? Ну, я пачну. Палітычна мы сёння праводзім дадатковыя кансультацыі менавіта по гэтаму пытанню. У нас ёсць рашучая воля тое, што мы задумалі арганізаваць. Адзінае, што я прагназую, што частку працы і арганізацыйнай і тэхнічнай трэба будзе браць на сябе Менску. Я прагназую, што людзям у Бобруйску это будзе рабіць дастаткова складана. Калі мы раней разлічвалі, што яны цалкам забяспечаць увесь комплекс працы, то сёння я перакананы, што нам трэба іх падтрымаць сваім персанальным удзелам. Таму, я думаю, 23 сакавіка мы будзем мець вынікі спробы рэалізацыі гэтага праекта. І мы скажам, наколькі ён перспектыўны для Беларусі. Ці ёсць яшчэ якія-небудзь пытанні? Скажите, во время агитационной кампании спровоцирует ли ваше мнение, ваша позиция отказ от выборов выборщиков? Возможно, они вообще не пойдут на выборы? Ну, огромное количество людей, они не пойдут, уже не пойдут, уже готовы не пойти. Мы можем только их укреплять в их позиции. Но наше послание будет обращено ко всем для того, чтобы актуализировать некоторые отдельные темы. Да, мы будем предлагать избирателю наши программы регионального развития. Это как позитивная альтернатива. Мы не идем с голой критикой, что власть только плоха. Мы говорим, вот должна быть такая программа регионального развития Гомельской области, Брестской, Минска. Но мы говорим, мы реализовать это можем только тогда, когда в Гомельской, Брестской, Минске пройдут честные, свободные выборы и посчитают каждый голос. Пока нет подсчета голосов, пока не считают каждый бюллетень, это означает, что мы не можем реализовать программу, но это означает, что будет коррупция, будет неконтролируемость бюджетов и социальные и экономические проблемы. Вот наша главная задача. И мы говорим, а что делать в этой ситуации? Первое, что мы говорим, присоединяйтесь к нашей команде. Надо создавать давление на власть. Перемены в Беларусь придут только тогда, когда мы существенно увеличим количество участников политического процесса. Тех активистов, которые есть сегодня в Объединенной гражданской партии, в других политических структурах, в гражданских инициативах, недостаточно для того, чтобы либо заставить власть что-то делать, либо обеспечить перемены. Только когда нас будет гораздо больше. Вот на это направлен нам сам факт участия. Мы не можем пролежать эту кампанию на диване, мы пойдем к людям с нашим и позитивным посланием, и с нашими предложениями. Присоединяйтесь и к президентской кампании давайте будем создавать сильное давление на власть. То же самое и по конкретной проблеме политзаключенные.
Да, мы сегодня не можем выйти в центр Минска, одеть майку с портретом Игоря Линевича, Статкевича, Белянского и других. Но в этой кампании наши спикеры оденут эти майки, возьмут портреты, выйдут в центр Минска, там, Буда Кошелева там, или Жабинки. И люди, многие ведь просто не знают, что в стране сегодня люди за свои политические убеждения сидят в тюрьме. Мы спровоцируем как минимум дискуссию во многих регионах, чтобы люди обсуждали это, хорошо это или плохо. Мы приведем свои аргументы. То же самое по темам коррупции. Много писала независимая пресса про строительство 12-й резиденции Лукашенко стоимостью в $250 миллиарда. Да, про это писали, но все ли знают об этом? Я думаю, не до конца все знают. Об этом мы также будем говорить. Вот, тема коррупции, привилегии власти, неконтролируемости бюджетов, это то, что крайне актуально. И вот с этими посланиями мы пойдем. И я думаю, что многие и не пойдут. Мы не будем это стимулировать. И мы подскажем, что делать тем людям, которых будут заставлять, используя административный ресурс, либо покупая их голос за какие-то преференции, если их заставят прийти на избирательный участок. Для этих людей у нас есть четкое послание, что необходимо делать. Если обобщить в двух словах, мы, к сожалению, не имеем возможности призывать к бойкоту, потому что это сейчас запрещено. Но своим посланием, своими действиями мы надеемся, что мы убедим большое количество людей делать именно так, как нужно делать. И они сделают правильный выбор. Еще очень важно понимать, что на самом деле Объединенная гражданская партия как раз за выборы. Как раз за то, что все депутаты обязательно должны избираться, и максимальное число людей должно участвовать в выборах, для того, чтобы иметь своего представителя и иметь возможность влиять на власть. Проблема только в том, что то, что происходит, и то, что с экрана телевизора называется выборами, сейчас в Беларуси, выборами не является. Вот в чем дело. Мы как раз за выборы, но мы против того, что происходит сейчас под этой вывеской, потому что это выбором не является. Ну і звертаємо увагу на пераемнасць. Кампанію за сумленныя выборы мы пачалі падчас парламенцкай кампаніі. Яна у нас тады гучала за сумленныя выборы без Лукашенко, сёння яна гучыць за сумленныя выборы дзеля пераменаў. Усё гэта вельмі блізка. Таму што пераменныя прыходзяць у краіну тады, калі няма Лукашенко, няма гэтай ўлады. Ці ёсць яшчэ пытанні? Ці засталося што-небудзь не высветленым? Калі няма, тады Тады дзякуй. дзякую вам за работу, за працу.